дітьми стоїть, а серця святоє за грешних болить. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Питаються діти, откуль пані ти? Приходжу я з неба, кап ніщить грех злий. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Ми хочем послухать твоїх маті слов, каб Бог нас любив, як справдних синов. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Молитви і просьби до Пана несем, і душі очистим, покути огнем. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Рожанець покута, ратунок для нас, у долині легкой і у смертний час. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Ти откупив нас Твоєю кров'ю, Пане, з кожного роду і мови, і народа, і племені, і зробив нас володарством для Бога нашого. Аллилуйя. Розпочинаем, дорогие браты и сестры, святую имшу у пятницу, после 6-й Великодной недели. Приходим до алтаря Пана, особливий день п'ятницю, каб узнагородить серце Єзуса за зневаги і грехи, супроть Його любові односно кожного з нас. Гэта святая мша канцелебраваная, падчас якой мы будем молиться у наступных інтенціях. Перший святар молится за святой памяти Франтишка Яжевича у 14-ю годовину після смерти, за Юзефу и Чеслава семьи Яжевич. Другий святар молится за святой памяти Войтиха у 10-ю годовину після смерти, за Франтишку у 26-ю годовину після смерти и усіх померлих семьи Войткевич, выпрошиваючи для наших померлих об житті вечным у володарстве небесным. А теперь станем у правде и вызнаем, что мы являемся грешными и слабыми, как мы могли годно удзельничать у этой найсвятейшей ахвяры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры,
што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Божа, праз у воскресенье Христа Ты верну нам жыццё вечнае. Узнясі наше серце да збаўцы, які сядзіць па Тваёй правіцы. А калі ён зноў прыйдзе ў хвалядарыне смяротнасцю тых, каго Ты адрадзіў у святым хросце, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыві валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне дзеяў апосталаў. Калі Павел быў у Карынце, Пан пачуў і, адведаўшы, сказаў Паўлу: «Не бойся, але кожны не пачуў і таму, што я табою, ніхто не адважваецца зрабіць табе тое, каб народ мой у гэтым горадзе адпачываў. І прабыў год і 6 месяцаў, навучаючы іх Слову Божаму. Калі Галіён быў прыконсулам у Ахаі, Юдэі, аднаўшоўшы постаці супраць Паўла, прывялі яго ў суд, кажучы: «Ён намаўляе людзей шанаваць Бога, нязгодна з законам Юдэі». Калі б размова ішла пра некую крыўду, несправядлівае учынкам, я выслухаў вас, але калі спрэчка ідзе пра слова і пра імёны, і пра закон, то разглядзіце самі. Я не хачу быць суддзёю у гэтых спрэчках, і выгнаў іх з суда. Схапіўшы кіраўніка сінагогі Састэна, усе былі яго перад судом, а у Галілеяму не было да гэтага ніякай справы. Павел жа прабываў там яшчэ даволі шмат дзён і, развітаўшыся з братамі,
паплыў у Сірыю, а з ім Прысціла і Аквіла. У генрах ён псаўдры сабе галаву, бо даў гэтае абяцанне. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Бог валадар усёй зямлі, Бог валадар усёй зямлі. Усе народы пляскайце ў далоні, радасным голасам усклікайце Богу, бо грозны Пан найвышэйшы, вялікі валадар над усёй зямлёй. Бог валадар усёй зямлі. Ён пакарыў нам народы і плямёны кінуў пад нашыя ногі. Ён выбраў нам спадчыну нашу, веліч Якуба, якога ён любіць. Бог валадар усёй зямлі. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму валадару, спявайце. Бог валадар усёй зямлі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Христос павінен быў цярпець і ўваскрэснуць з мёртвых, каб увайсці ў сваю славу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоим. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. Хвала Тобі, Пане. У той час Jezus сказав своїм учням: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, вы будете плакать и голосить, а свет будет радоваться. Вы будете смутковать, але смуток ваш зменится у радость. Жанчына, калі нараджае, смуткуе, што прыйшла яе гадзіна. Калі ж народзіць дзіцё, ужо не памятае з радасці пра боль, бо чалавек нарадзіўся на свет. Так і вы цяпер смуткуеце, але я зноў убачу вас, і ўзрадуецца сэрца вашае, і радасці вашай ніхто не адбярэ у вас. І ў той дзень вы ні пра што не будзеце у мяне пытацца». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Jezus Chrystus увайшоў да неба і заступаецца за нас перад Айцом, таму узнясём да Яго з даверам нашыя просьбы і малітвы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі паводле духа, атрыманага падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святого Айца, каб Пан Бог адарыў яго здароўем і патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, якія ўдзельнічаюць у рэкалекцыях і духоўных сустрэчах, каб аднавілі ў сабе дух Христовага служэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто чуе ў сабе голас святарскага ці законнага паклікання,
каб не расчароўваліся падчас цяжкасцяў і адважна крочылі за Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших памерлых, за святой памяці Францішка Яжевіча у 14-ю гадовіну пасля смерці, за Юзефу і Чеслава Яжевіч, за памерлага Войціха ў 10-ю гадовіну пасля смерці, за Францішку 26-ю гадовіну пасля смерці і ўсіх памерлых сям'і Вайткевіч, каб Пан Бог прабачыў ім зямныя правіны і прыняў у сваё валадарства нябеснае. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы сведчылі аб дарах у васкрослага Хрыста, радасці і спакоі. Цябе просім. Учыні, добры Божа, каб ласкі, якія мы ад Цябе атрымліваем, перамянялі нас. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. З мертвых паўстаў, сёння жыве, бляскам яснее ноч. Я не помру, а буду жить, Бог показаў свою моц. Крыж — это брама Пана, можам войсці праз яе. Да алтара падыдзі ты і Бога праслаўляй. Крыж — это брама Пана, можаш войсці праз яе. Да алтара падыдзі ты і Бога праслаўляй. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Милосердный Боже, прими ласкаво дары Твоих верных, и дай, каб атуленая Твоею ласкою яны захавалі атрыманыя ласки и досягнули вечной радости праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. У гору сердцы. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче Всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вочах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці.
Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть и змёртвы паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў свеце, у любові разам з папам нашым Леонам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа с Христом і у Христе, Табе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу,
але збав нас от злого. Просим Себе, Пане, збав нас от усякого злого, да ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы сходно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды будет с вами. Духом Твоим, Передайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленный, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з уснов моих льется, у души моей Бог живе. Придите, люди, уславляймо Пана, песню подяки заспеваем, и пред Его обличчям спів прославлення хай гучить. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з уснов моих льется, у души моей Бог живе. Наш Пан великий, в руках Ягоних вершині горов і усі землі, безмежа морських просторов, бо Он створив весь сусвет. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з уснов моих льется, у души моей Бог живе. Молимся. Боже наш Отче, заховай заусёды Твою любовь збавленных Тобою верных, и ученика, подкуплена про смуку Твоего Сына,
яны не спына радаваліся яго хвалебнаму з мёртвых паўстанню, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Амен. Дякуємо всім за супольну молитву. Цяпер будзе выслаўленне свяцейшага сакраменту і набажэнства маёвае. Таксама сёння мы распачынаем навенну перад урачыстасцю спасвання Духа Святога. Таму запрашаем кожны дзень, будзе пасля святой імшы гэтая навенна. Таму усіх ахвотных запрашаем. О найсвятейшая гостыя, вяди нас до небесных брам, тревожить муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройцы Бог святый, Табе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Марыя і дар Святога Духа. Разважаючы пра жыццёвы шлях Дзевы Марыі, другі Ватыканскі сабор згадвае яе прысутнасць у супольнасці, якая чакала пяцідзесятніцы. Падчас малітвы ў вячэрніку, прабываючы ў глыбокай еднасці з апосталамі, з некалькімі жанчынамі і з братамі Езуса, Маці Пана заклікае дар Духа Святога для сябе і для ўсёй супольнасці. У хрысціянскай супольнасці малітва Марыя мае асаблівае значэнне. Яна спрыяе прыйсцю Святога Духа, прымушаючы яго дзейнічаць у чалавечых сэрцах і ў свеце, падобна да таго, як ва ўцелаўленні Дух Святы сфармаваў у яе ўводні фізічнае цела Хрыста, так цяпер у вячэрніку той самы Дух сыходзіць, каб ажывіць яе містычнае цела. Сузіраючы магутнае заступніцтва Марыі, якое чакае Святога Духа, хрысціяне ўсіх часоў ідучы па доўгай і цяжкай дарозе да збаўлення, часта просяць яе заступніцтва, каб атрымаць яшчэ больш шчодрыя дары суцяшальніка. Адказваючы на малітву Марыі і супольнасці, сабранай у вячэрніку у дзень пяцідзесятніцы, Святы Дух дае ёй і ўсім прысутным паўнату сваіх дароў і дзеянне у іх глыбокую перамену, каб яны маглі распаўсюджваць добрую навіну. Маці Хрыста і вучні атрымліваюць новую моц і новы апостальскі запал, які павінен служыць росту Касцёлу. У самой Марыі прыйсці Святога Духа чыніць, што яна можа здзяйсняць сваё асаблівае духоўнае мацярынства праз прысутнасць, пасякнутую любоўю і сведчаннем веры. Пры нараджэнні Касцёла Марыя перадае вучням неацэнены дар, свае ўспаміны пра уцелаўленне дзяцінства, утойнае жыццё і місію боскага Сына. І дзякуючы гэтаму дапамагае лепш яна пазнаць і умацоўвала веру хрысціянаў. Мы нічога не ведаем пра дзейнасць Марыі ў першым касцёле, аднак можна дапусціць, што таксама і пасля пяцідзесятніцы яна працягвала весці скрытае і сціплае, але чуйнае
и действенное жыццё, осветленное Духом Святым, и под Яго кіраўніцтвам яна аказывала моцны ўплыў на супольнасць хрыстовых вучняў. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистичная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка
всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанця святого, королева сем'я, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешися трвам здоровьем души и тела, и прославне заступництво Святейше завсёды Панны Марии, мая ласку вызволить нас от теперешнего смутку, дарить вечной радостью, прас Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Panie Jezu Chryste, u dzień u niebałszestia Ty zachadał swoim apostołom nie odchodzić z Jeruzalema, ale czekać obiecania Ojca. Ty kazał im, Jan chrzcił wodą, a wy będziecie ochryszczeni przez niekalki dzień Duchem Świętym. Przyjmijcie moc Ducha Świętego, jaki na was sydzie, i będziecie moimi świadkami aż do kraju ziemi. Po przykładzie apostołów, jakie z Maryją, Twoją Matką i innymi Twoimi uczniami 9 dni jednoduszno trwali na modlitwie, tak samo i my chcemy podrychtować przez wspólną modlitwę do przyjścia Ducha Świętego. Тому просим Ciebie, спошли нам Своего Духа, спошли нам Своего Духа. Panie Jezu, Ty prawda, mądrość i odlustrowanie Boga Ojca, спошли Twoje światło i prawdę, как мы завсёды словом и чином были Твоими свидками перед усими людьми.
спошли нам своего Духа. Пане Jezu, Ты узышел до Отца, спошли нам обяцаного Сутешителя, спошли нам своего Духа. Пане Jezu, uczyni, kab nas wioł Duch Boży i my zаўсёды поступали, jak dzieci Bożije. Спошли нам своего Духа. Panie Jezu, спошли нам Духа Святого, kab my wyznawali перед людьми, что Ты наш Володар и Пан. Спошли нам своего Духа. Просим Тебе, Боже, нехай Дух Святий запалить у нас Твой огонь любові, який наш Пан Єсус Христос спасвав на землю, жадаючи, каб Ён моцно розгоревся, який з Тобою живі володарець на віки вічні. Amen. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, праз пасхальну таємницю Христа Ти откупив усіх людей, заховуй у нас справу Твоєї милосердності, каб ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, достоліся тримати її пльон. Праз Христа Пана нашого. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Weselь się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, z martwych stał ponad
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.